Слёзы скарбу выцірайце, праганяйце з сэрца грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жывы, Ён зноўку з намі. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І І з духам тваім. Пан напаіў іх вадою мудрасці, так узмацніў іх, што не пахіснуцца, навек іх узвысіць. Алілуя. Трываем у велікоднай радасці. Хочам падчас удзелу ў гэтай найсвяцейшай ахвяры ахвяраваць Богу наша жыццё. Хочам прасіць Яго ласкам, Яго благаслаўлення. Таму цяпер станем у праўдзе перад Панам і вызнаем нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, якая будзе служыцца ў інтэнцыі Богу, у інтэнцыях Богу вядомай. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты праз пасхальную таямніцу Хрыста. Даў народу свайму збаўленне. Надзялі яго, просім, Тваімі дарамі і прывядзі да поўнай свабоды. А яго радасць на зямлі перамяні ў вечную радасць у небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеянняў Апосталаў. У дзень Пяцідзясятніцы сказаў Пётр юдэям: «Няхай кожны дом Ізраэля цвёрда ведае, што гэтага Езуса, якога вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў і Панам, і Месіяй». Калі ж пачулі гэта, змякчэла сэрца іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» Сказаў ім Пётр: «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых, і атрымаеце дар Духа Святога. Бо вам належыць абяцанне і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення». Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся, і далучыліся ў гэты дзень да іх каля 3000 душ. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Міласцю Пана поўніцца зямля. Міласцю Пана поўніцца зямля. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Міласцю Пана поўніцца зямля. Вось вока Пана над тымі, хто яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на яго міласэрнасць, каб ён душу іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час голаду. Міласцю Пана поўніцца зямля. Душа наша чакае Пана, Ён наша дапамога і абарона. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі, бо мы на Цябе спадзяемся. Міласцю Пана поўніцца зямля. Радаснае свята пасхальнай ахвяры верныя прыносяць праслаўлення дары. Адкупіў авечак Хрыстус наш бязвінны, паяднаў з айцоў нас і змыў грэх правіны. У баі вялікім смерць жыццё сустрэла, хоць памёр, усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі там сталі, толькі палатно ды вопраткі ляжалі. Уваскрос. Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Марыя стаяла каля магілы і плакала. Калі ж плакала, зазірнула ў магілу і ўбачыла двух анёлаў у белым адзенні, якія сядзелі адзін каля галавы, а другі каля ног, дзе ляжала цела Езуса. А яны кажуць ёй: «Жанчына, чаму ты плачаш?» Адказала ім: «Забралі Пана майго, і не ведаю, дзе паклалі яго». Кажа ёй Езус. Калі ж гэта сказала, азірнулася і ўбачыла Езуса, які стаяў там, але не ведала, што гэта ён. Кажа ёй Езус: «Жанчына, чаго ты плачаш, каго шукаеш?» Яна, думаючы, што гэта садоўнік, кажа яму: «Пане, калі ты вынес яго, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я забяру яго». Езус кажа ёй: «Марыя». А яна азірнулася і сказала яму па-габрэйску: «Рабуні», што азначае «настаўнік». Кажа ёй Езус: «Не затрымлівай мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да Айца. Ідзі ж да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да Айца майго і Айца вашага, да Бога майго і Бога вашага». Пайшла Марыя Магдалена абвясціць вучням, што бачыла Пана, і тое, што Ён сказаў ёй. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сустрэча з уваскрослым Езусам перамяніла Марыю Магдалену. Яе плач, яе смутак быў пераменены ў радасць. Радасць, што Хрыстос сапраўды ўваскрос. Радасць таго, што Ён пераможца граху і смерці. Як жа важна, каб наша жыццё таксама азначалася гэтай паставай Марыі, што мы былі здольныя перамяніцца радасцю Хрыстовай. Каб мы, удзельнічаючы ў найсвяцейшай ахвяры, у якой таксама злучаецца зямное з нябесным, каб мы менавіта заўважалі гэтую радасць, якую нясе таксама нам Хрыстос, даючы сябе як духоўны пасілак, пакарм у жыццё вечнае. Праз Езуса Хрыста, які моцаю свайго ўваскрасення перамяняе і ўзбагачае наша жыццё, даверым Богу нашыя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб моц уваскрослага Хрыста дапамагала нам у імкненні да еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго слова, скіраванае да ўсяго Касцёла, было прынята з увагай і пашанай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціянаў, якія навярнуліся ў перыяд Вялікага посту, каб яны ўзрасталі ў Божай ласцы і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў залежнасці ад дрэнных звычак і грахоў, каб здолелі іх перамагчы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за самотных, хворых і пераследаваных, каб ласка адкуплення ўмацавала іх у надзеі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх лекараў, якія апякуюцца хворымі людзьмі, асабліва за ўсіх тых, хто хварэе на гэту пандэмію каронавірусу. Молімся аб тым, каб гэта эпідэмія як найхутчэй пакінула нашу зямлю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы адчулі радасць, якую дае частая сустрэча з Езусам Хрыстом на святой Імшы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, пачуй ласкава нашыя малітвы і напоўні нас сваім святлом і спакоем у радасны дзень уваскрасення Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам кушаць посцень Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змый з мяне, Пане, віну маю, і з граху майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, прымі ласкава дары Тваіх верных і дай, каб атуленыя Тваёй апекаю, яны захавалі атрыманыя ласкі і дасягнулі вечнай радасці праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста. дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна нас збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны Целам і Крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Рафалам Каліноўскім, благаслаўлёнымі сёстрамі мучаніцамі з Навагрудка і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, дапаможнымі біскупамі Аляксандрам, Юрыем, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў Валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў у мяне, Але скажы толькі слова, і будзе здароўе душа мая. Езу, у сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлены, Божа наш, што для Цябе чыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і душу чыстай захаваць. Калі вы ўваскрэслі з Хрыстом, шукайце таго, што ўгары, дзе Хрыстос сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ўгары, думайце. Алілуя. Молімся. Выслухай нас, усемагутны Божа, і падрыхтуй да вечнага шчасця сэрцы Тваіх верных, якім Ты спаслаў дасканалую ласку хросту. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Папросім Божага благаслаўлення на гэты сённяшні дзень, каб ён быў напоўнены Божай ласкай. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Алілуя. Алілуя. Дзякуем Пану Богу. Алілуя. Алілуя. Памолімся ў чарговы дзень навэнны перад святам Божай міласэрнасці. Дзень пяты. Молімся за тых, хто застаецца па-за Касцёлам, каб вярнуліся ў яго супольнасць. Езу найміласэрнейшы, Ты сама дабрыня і не адмаўляеш у святле тым, хто просіць Цябе. Прымі да найлітасцівейшага сэрца свайго душы братоў нашых адлучаных, Прыцягні іх сваім святлом да еднасці з Касцёлам і не адпускай іх з дому найлітасцівейшага сэрца свайго. Учыні, каб і яны праслаўлялі шчодрасць міласэрнасці Тваёй. Ойча спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці сваёй на душы братоў нашых адлучаных, асабліва тых, хто растраціў даброты Твае і злоўжываў ласкамі Тваімі, і хто ўпарта прабывае ў сваіх грахах. Не глядзі на іх памылкі, але глядзі на любоў Сына Свайго і на журботную муку Ягоную, якую Ён прымаў дзеля іх, таму што яны прабываюць у найлітасцівейшым сэрцы Езуса. Учыні, каб яны праслаўлялі вялікую міласэрнасць Тваю на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, узышоў у адхлань, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Перапрасіць грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць. наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі, над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі, над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі, над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. Езу, Давяраю Табе. Езу, Давяраю Табе. Езу. Давяраю Табе. На заканчэнне папросім заступніцтва Маці Божай, спяваючы песню «Радуйся, неба ўладарка». Радуйся, неба ўладарка, бо той, каму мы ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна словам, а ты малі за нас Бога. Алілуя, алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за